На працягу стагоддзяў нясвіжам валодалі беларускія магнаты радзівілы. Яны мелі велізарныя плошчы зямлі, атрымлівалі мільённыя доходы, аказвалі ўплыў на лёсы сотен тысячаў людзей. Прабачце, каб узвялічыць сваё паходжанне, яны выводзілі свой род са старажытнага рымскага роду. Пры радзівілах Нясвіж стаўся другой некаранаванай сталіцай Велікага княства Літоўскага, а потым і Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Як казалі калісьці, кроль Варшаве, радзівіл у Нясвежу, кароль Варшаве, радзівіл у Нясвіжы. Перад вамі будынак Нясвіжскага замка, адзінага, які ацалеў да гэтай пары ў такім стане. Ён быў пабудаваны 500 год таму назад слынным італьянскім монахам, езуітам, архітэктам Джаванні Марыі Бернардоні. Кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі заехаў да князя радзівіла ў Нясвіж. Пасля гучнага фейерверку і абеду на 300 персонаў кароль спусціўся ў сутарэнні замка і ўбачыў там сліткі золата, якія ляжалі да самай столі. Золата было на сотні пудоў, апрача золата старажытныя карціны старых майстроў, калекцыя рэдкіх кніг, зброі, маршальскія жэзлы, старажытны фарфор, калекцыя старых слуцкіх пасоў. Але самым дарагім у калекцыі была калекцыя 12 апосталаў. 5 з іх з чыстага золата, упрыгожаных шляхетнымі каменнямі. Гэты набор быў падараваны Мікалаю Радзівілу, рымскім папам. Падчас вайны з Напалеонам тагачасны ўладар замка, князь Дамінік Радзівіл, які служыў расійскаму імператору Александру, здрадзіў яму і перайшоў на бок Напалеона. Узяўшы з сабою 500 уланаў, ён рушыў на Маскву. Але яго, як і Напалеона, чакала толькі адно – бясслаўныя ўцёкі з палаючай Масквы. У Нясвіж ён з'явіўся ўсяго на некалькі гадзінаў, каб дамовіцца аб тайніку для скарбніцы, сакрэт якога ведалі толькі ён сам і ўпраўляючы. Астатнія багацці, акрамя скарбніцы, ён распарадзіўся грузіць на фурманкі і пасылаць наўздагон. Але неўзабаве ў Нясвіж увайшлі расійскія войскі і завярнулі абоз з каштоўнасцямі, дзякуй, назад. Управляючы паслаў да князя ганца з паведамленнем, што скарбніца схаваная, а ўсё астатняе, на жаль, схаваць не ўдалося. Але каля мінскага замку яго злавілі рускія афіцэры і застрэлілі. Праз запіску выйшлі на ўпраўляючага. Той трымаўся мужна, нічога не сказаў, і яго павесілі тут, у двары замка. Праз некаторы час быў смяротна паранены і памёр сам Дамінік Радзівіл, другі знаўца скарба. Былі спробы адшукаць скарбы радзівілаў. Кажуць, што паміж мірскім і нясвіжскім замкам ёсць тайны падземны ход, у якім схаваны гэты скарб. Але нікому дагэтуль не ўдалося іх адшукаць. Так што глядзіце, запамінайце, думайце, шукайце, калі ласка, калі ёсць магчымасць.
Запорожье, королева польская, великая княгиня литовская, русская, мазовецкая, жамойцкая и гэтак далей, и гэтак далей. У 15 год ей выдали замуж за литовского магната. У 21 год она овдовела, а у 22 года сустрэла литовского королевича и польского королевича, наследника литовско-польского трона Жигімонта, и стала сестрашай его каханкой, а потом и законной жонкой. Жигімонт обвенчался с ею тайно, без згоды мати, итальянки, королевы Боны Сфорца, якая люто ненавидела Радзівілаў и шукала ему невесту среди всех знакомитых королевских дворов Европы. И то, что у Жигімонта есть законная жонка, было для Боны Сфорца як тарун з ясного неба. Яна приклала все намагання, каб все им не карнавал Барбару. Противники союзу Барбары и Жигімонта кричали, что у еда короля было аж 38 каханков. Ну и что? Магчыма, гэтая жанчына зрабіла ў сваім жыцці шчаслівым не аднаго закаханага мужчыну. Але сустрэўшы Жигімонта, яна была верная яму. Дарэчы, я страшэнна на яго падобны. Аднойчы Жигімонт прывёз ёй у падарунак невядомых у Рэчы Паспалітай птушак, лебедзяў. У адказ яна даслала яму пярсцёнак у выглядзе гадзінніка з такім пасланнем. Покорно прошу, каб ваша королевская великость заўсёды спяшаўся до солнца, на ўсход, у Літву, каб хутчэй спяшаўся. І гледзячы на гэтыя 12 стрэлак, хаця б адну сабе выбраў, у час якой успомніў бы мяне, сваю найвялікшую і вечную рабыню. До того ж, король не любил сараблівых кабет, а Барбара мела такі велізарны тэмперамент і так прывязала яго да сябе, што ён гатовы страціць карону, чым яе каханне. «Яна мне даражэйшая за ўсе на свеце каралеўствы», — сказаў ён. Цэлы год доўжыўся шум вакол Барбары. Дыпламаты адказваліся наведваць яе, а чэрвь бегла за яе карэтай па вуліцах з крыкамі: «Ведьмарка! Ведьмарка, злая чараўніца!» Але нарэшце король дамогся свайго. Пад урачыстыя званы ўсіх кракаўскіх касцёлаў на галаву Барбары была складзена карона. Але падчас каранацыі Барбара, ужо тады смяротна хворая, прамовіла: «Да іншыя кароны меня Отец Небесны хутка пакліча». Знясіленая хваробаю, окруженная знахамі, лекарамі, яна праводзіла ўсе свае дні у каралеўскім замку на Вавелі ў Кракаве. Горача захацела наведаць Вільню, горад, дзе прайшло яе юнацтва, дзе ўпершыню сустрэлася з каханам. Король аддаў загад падрыхтаваць такую карэту, якая б магла змесціць ложак хворай і вывезці яе з Кракава. Але ні адныя гарадскія вароты не былі ў стане прапусціць такую карэту. І тады король аддаў загад ламаць фларыянскую браму. Але гэта ўжо было не патрэбна. Апошнія тыдні свайго жыцця Барбара праводзіла ў страшэнных пакутах. Лопаліся нарэвы на целе, з якіх выцякала вадкасць смярдзючым пахам. Нават слугі не маглі вытрываць гэтага паху. Толькі адзін Жигімонт Аўгуст сядзеў дні і ночы каля ложка хворай каралевы. Барбара померла. Там, где выказано так невдячно, что живой, не варто заставить ее мертвую среди таких людей. Там, где выказали такую невдячность до живой,
Не варта пакідаць ее мёртвую сярод таких людзей. Вырашыў кароль і загадаў весці цела Барбары на пахаванне з Кракава ў Вільню. Катафалк цягнулі коні чорнай масці. Калі яны страчвалі сілы, замест іх куплялі новых коней любым коштам. За труною конна ехаў няшчэнсны Зygmunt August II. З Божай ласки ostatni z Jagiellonów król polski, wielki książę litewski. У кожным горадзе ці мястэчку ён сыходзіў з коня і далей ішоў пехатою. Ад Кракава да Вільні, куды пахавальны картэж прыбыў роўна праз месяц. Гісторыкі дагэтуль спрачаюцца, што было прычынай смерці Барбары. Захавалось нават прозвішча аптэкара, які нібыта замест лекаў падрыхтаваў ёй атруту. Яго звалі Монці. Вось такая сумная гісторыя адбылася 400 гадоў назад. Кажуць, што Монці атрымаў загад ад маці караля, Боны Сфорца. Бывай. Только я не развидываюсь с тобой. Мама, покинуть землю. Значит, только наблизиться один до одного. У год смерти Барбары Радзівіл у сям'і кракаўскага купца нарадзілася дачка Барбара Гіжанка. Дарослай волей лёсу яна трапіла ў спальню Жыгімонта Аўгуста. Прыдворныя ведалі, чым суцешыць караля. Дзяўчына была прыгожая і вельмі падобная на Барбару Радзівіл. Да таго ж яшчэ мела яе імя. Юная Барбара хутка зразумела, як моцна кароль жадаў мець патомства, бо адсутнасць наследніка была страшэннай трагедыяй дынастыі Ягеллонаў. Адзін з прыдворных па сакрэту растлумачыў ёй, што з Жыгімонтам яна цяжарная не будзе. І тады кемлівая жанчына пайшла на тайную сувязь з другім мужчынам і праз год нарадзіла дзіця. На жаль, гэта была дзяўчынка. Па жаданню Жыгімонта, які паверыў у сваё бацькоўства, ёй далі імя Барбара. Праз год на парозе смерці кароль успамінаў першую Барбару. Хутка я зноў сустрэну сваю найвялікшую і вечную рабыню. Там, у вечным спакоі, дзе ўжо нішто не перашкодзіць нам быць разам. Король Жыгімонт так сумаваў па сваёй каханай, што вырашыў аднойчы выклікаць яе душу. У змрочнай зале падрыхтавалі вялікае люстра. Караля пасадзілі ў крэсла і хацелі прывязаць яму рукі, каб знарок не дакрануўся да прывіду. Але Жыгімонт даў абяцанне, што будзе сядзець ціха. І толькі на адлегласці спытаецца ў каханай, як яму жыць далей. Але калі здань з'явілася, ён ад нечаканасці забыўся пра сваё абяцанне, ускочыў з крэсла і кінуўся да прывіда са словамі «Каханая мая», захацеў абняць. Пачуўся выбух, пайшоў трупны пах. Цяпер душы Барбары было вечна наканавана блукаць па зямлі. Перад людзьмі заўсёды з'яўляецца ў чорным адзенні, у знак жалобы па сваім загубленым каханні. Людзі называюць яе «Чорная дама», «Чарна дама». Король не говорил, каханая моя. И он крикнул, басенька моя. Бывай, Жыгімонт, до наступной зустрічі. Про 400 годов.
Я чакаю цябе, мой любы. Чаму вы весь час маўчыце? Я слухаю. Думаю. А што тут думаць? Барбару лічылі самай прыгожай жанчынай дзвюх дзяржаваў – Польшчы і Великага княства Літоўскага, таму яна… Прыгожы? Так, самай прыгожай, Самай прыгожай? самай прыгожай. Чым прыгажэй жанчына, тым больш зайздрасць. Да каго? Да я не, тым больш нянавісць. Вас, мусіць, нехта пакрыўдзіў. А можа, вы стаміліся? Вы чуеце? Недзе б'юць званы. Вось там, за возерам на тым беразе, Радзівілаўскі касцёл. Паслухайце. Я чую аднекуль выццё сабак. Гэта вецер. Король танцуе у гонар смерці, у гонар урачыстага пахавання. Адысця мне быт гэтай раздушнай вайсковай лялькі са взрокім дзенчнай сукі. Хутчэй, хутчэй апусціце яе ў сутарэнні. Я баюсь яе прывіду. Я танцую, як удавец, як козёл на шабашы. Гэта я забіў цябе. Цябе? Я ведаў пра змову, але нічога не зрабіў, каб спыніць іх. Бо яны нашэптвалі. Чараўніца яна. Я імкнуўся толькі да цябе. Я нават забыў, што я кароль. А може, ты ведьма? А ну, покажи свой хвост сюды. Нават цяпер, калі цудоўнае жаночае цело стало ператварацца ў мёртвае гнілое мяса і пайшоў невыносны трупны пах, я ўсё роўна хачу цябе. Хачу абдымаць. Хачу цалаваць. Хачу твае пяшчоты і ласкі. Не магу. Не магу болей існаваць у гэтым вар'яцтве. Басенька моя. Моя несчастная королева. Пікная, чыстая, як святая. Яна памерла ўдалечыні ад сонца. Королева без народу, дзе ў каралевстве пануюць злачынцы. Я быў адзіны, хто можа разумець гэтую нікім незразумелую жанчыну. Каралева памерла ад кахання, ад неверагоднага, неспасцігальнага кахання. Яна памерла так, як паміраюць усе каралевы ў маёй дзяржаве. Яна памерла ад яду.
каханню няма ўваходу ў гэты палац. Каралі не маюць права кахаць. Каралі валадараць па ўсеагульнай нянавісці. Я молился. Я просил. Хай прыме і Усявышні. Няхай забярэ як д'ябал. Бачыць Бог, я не хацеў я адыходу ў царства чарвякоў. Але што я мог зрабіць? Маёй краіне бяруць якога-небудзь дурненькага, прыгожваюць яго бліскучай метусою, даюць яму скіпетр, карону, і гэтага дурня робяць каралём. Караля ухваляюць, садят на фальшивый трон, славить, розные подшиванцы лисливить ему. Король надимается от самозадоволенности. И вось калі ён нацешыўся сваім узвышэннем, з яго здымаюць карону і шпурляюць на зямлю. Адбіраюць у яго скіпетр, каб король зноў стаў чалавекам. Але без короны я ўжо не чалавек. Я звер. Звер, які перагрызе горла кожнаму, хто захоча адабраць маю корону. Я забил ее, потому что я король. Я забил ее. Я забил ее. Я. Потому что я король. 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 Васенька моя. Нет, я не згодны с вашим рассказом. Историки покинули нам прыгожую легенду про прыгожее каханье. А вы сапсавали ее неправдой. Король не мог здрадить. Кожный из нас, кожный человек нараджается королем. И кожный король помирает в выгнании.
Гісторыкі сцвярджаюць, што Не верьте историкам. Адзінае, што яны ўмеюць, гэта описывать королевские обеды и баталии. Яны не разумеюць, што кожнае каханне, пачынаючы з Евы, поле бітвы. Паміж сатаною і Богом. і хто ж пераможца у гэтай бітве? Часцей за ўсё перамагае сатана. Чалавек, калі ён жывы, што ён кахае? Цела ці душу? Цела? Чаму тады пасля смерці, калі цела ўжо няма, а душа адляцела неведама куды, перасялілася неведама ў каго, працягваюць кахаць? Няправда. Кахаюць душу. Калі ласка, заплюшчыце вочы. А цяпер уважліва сачыце за паводзінамі сваёй душы. З тае пары, як мы прызналіся, што кахаем адзін аднаго. Ты пытаеш, чаму я не асмелююся дадаць навекі? Заўсёды, калі я гляжу на малое дзіця, я думаю, што яно калісьці састарыцца. Калі я бачу калыску, я ўяўляю магілу. Калі я пазіраю на маладую жанчыну, мне ўяўляецца яе шкілет. Радасныя карціны наводзяць мяне на сум. А сумныя мала кранаюць. Другія б ганарыліся тваім каханнем. Іх мужчынскі эгоізм быў бы цалкам задаволены. А маё сэрца пакутуе ад суму. Мне хочацца закалоць сябе альбо смяяцца. Так, я захапляюся табой, але праз хвіліну я буду любіць больш, чым цябе. Шум ветру ў скалах, аблокі, падаючы ліст. Калі ласка, не спяшайцеся. Іграйце для мяне. Сюды, у аб'ектыў. Трэба іграць цела і болей нічога. Сваё цела. Каб кожны зразумеў нарэшце, што такое каханне і што такое смерць. Цудоўна.
і куды перасяляецца жаночая душа пасля смерці. А гэты здымак мы падпішам грэх. Не, лепей яд. Салодкі яд. А цяпер, калі ласка, іграйце д'ябла, які ператвараецца ў Бога. Ну? Нех жые д'ябл. Калі ласка, сюды, на камеру. Зараз я хачу убачыць позірк Евы на Адама. Між іншым, Ева кахала Адама, ці была проста грэшніцай? Хай жыве і перамагае д'ябл. Ну, а теперь иди до меня, иди. Моя радость, мое сердце, моя кровь, моя королева, матко, бостко, крий, ратуй, що ще робі. Вось у той сцяне замуравана каменная галава барана. Кажуць, пакуль яна ёсць, замак будзе існаваць. Я працую на аднаўленні гэтых руінаў так даўно і так доўга, што мне здаецца, гэта моя ўласная галава. І менавіта я уладальнік замка. Каб аднавіць усе гэтыя руіны, майго жыцця можа не хапіць. Але кажуць, хто будуе, той доўга жыве. І хто кахае? Не скажыце. Самы кароткі век у закаханых. Я прайшоў праз усё гэта. Дарэчы, слова «белладонна» азначае па-італьянску «прыгожая жанчына» – «белладонна». А па-ангельску гэта смяротная атрута. Поверьте мне, каханне – вялікае няшчасце. У сваіх спробах зразумець сваю былую жонку я нагадваю сабе паляўнічага, які пасля няўдалага стрэлу отбивается от пораненной медведицы голыми руками. Мой бацька казаў, каб ратавацца ад параненай мядзведзіцы, трэба прыкінуцца мёртвым.
Я хотела зловить сонячний зайчик. Не разумею. Кружится голова. Где небо? Моя Не незнайомая, разумею. моя бесшутная, моя полохливая, моя стомленная девчонка. Не разумею. Где мы? В якой пустыне? В яким сне? Кто ты? Откуль? Молчи. Басенька моя,